У чацвер 11 верасня пасля перамоваў Лукашэнкі і амерыканскай дэлегацыі на чале з прадстаўніком прэзідэнта США Джонам Коулам вызвалілі 52 палітычных зняволеных грамадзянаў Беларусі і яшчэ 6 краінаў. Усіх апроч аднаго адразу з месцаў няволі прымусова вывезлі ў Літву. І толькі апазіцыйны палітык Мікола Статкевіч адмовіўся пакідаць тэрыторыю Беларусі, і людзі ў масках павезлі яго ў невядомым накірунку. Гэта Пік Свабоды, мяне завуць Дмітрый Гурневіч. У гэтыя хвіліны ў Вільні адбываецца прэсавая канферэнцыя некаторых з вызваленых палітвязняў. Зараз вы бачыце на вашых экранах гэтую канферэнцыю. Пабачыць яе цалкам можна таксама на Ютубе, на нашым канале, который называется «Радыё Свабода». Запрашаю вас пасля нашага стрыма туды. Магчыма, яшчэ будзе працягвацца. І зноў жа вернемся да гэтай і учорашняй галоўнай падзеі. На і сёння галоўная працягваецца. Наш журналіст, супрацоўнік Радыё Свабода Ігар Лосік, які быў асуджаны да 15 гадоў зняволення, быў вызвалены таксама учора і разам з іншымі палітвязнямі знаходзіцца ў Вільні. У невялікім інтэрв'ю, хоць і каментары, ён расказаў, як сябе зараз адчувае і што з ім адбывалася да і пасля вызвалення. Нагадаем, што за вызваленне Ігара Лосіка за абарону у турму трапіла нават ягоная жонка Дар'я, а пасля яшчэ брат Мікіта. З братам, дарэчы, учора сустрэўся ў Вільні. Паглядзіце кароткае відэа, і мы вяртаемся ў студыю. Я в шоке, полном шоке, но, конечно, счастлив. Сейчас я здесь, кажется, на свободе, и вроде, полного счастья нету, потому что со мной семьи моей нету. Брата, конечно, вот я от него получал, когда я был в Американке, там мне на несколько месяцев разрешили письма, я переписывался, потом я узнал, что его посадили и выпустили, я переживал очень сильно, но очень рад, что он здесь, очень рад, что он не остался в Беларуси. Так, вчера я еще был в Новополоцке в ШИЗО, вот, мне еще вчера лили хлорку на пол. Спал я, то есть там летом холодно даже, спал я на доске на голой вчера еще. Не ожидала. Потом меня утром, после утренней проверки, пришли, сказали, собирай вещи. Посадили в машину, мешок на голову, наручники привезли в Американку, в КГБ. И там нас было 13 человек, там был Микола Статкевич, Дашкевич, Дедок, и мы там провели ночь. И вот все, кто там был, утром нас сегодня, получается, забрали, привезли на границу. И все, кто был на Американке, у всех украли паспорта. То есть мы сюда приехали, у никого нет паспортов. У всех нет паспорта, и забрали фотографии, забрали все вообще бумаги, приговоры, вообще тетрадки, все забрали. Гэта наш рэдакцыйны калега Ігар Лосік. Александр Лукашенко сёння вярнуўся да тэмы палітвязняў, праўда, ускозна. Ён казаў пра тое, што неўзабаве устаканіць гэтую сітуацыю і паабяцаў грамадзянам Беларусі, што устаканіўшы вернецца да адказнасці тых людзей, якія ў 2020 годзе учынілі нібыта мяцеж. Такую заяву ён зрабіў сёння на цырымоніі адкрыцця гісторыка-культурнага комплексу Лошыцкі. Лукашенко сцвярджаў, што забраць з Беларусі вызваленых палітвязняў нібыта прапанаваў амерыканскі бок. Некаторыя палітвязні да вызвалення ім заставалася лічаныя тыдні або месяцы, але ўсё ж такі прымусілі пакінуць Беларусь. Многія з гэтых гісторый драматычныя. Зараз мы пакажам вам невялікае відэа інтэрв'ю з былой журналісткай Белсату Ларысай Шыраковай, якая якраз такі апынулася гераіняй такой драматычнай сітуацыі. В плане эмоциональном, конечно, я очень-очень благодарна всем тем людям, которые поспособствовали тому, что мы вышли раньше. Но лично мне оставалось до освобождения 4 месяца, и, простите, может быть, я сейчас скажу что-то очень неправильное, но я бы хотела выйти по сроку и остаться дома. Я не представляю свою жизнь без Беларуси, я хочу домой. Не знаю, насколько это безопасно, но я реально хочу домой. Правда. Да. Я считаю, что я почти весь срок отсидела, мне оставалось 4 месяца. Но неужели я не заслужила право жить дома?
Гэта была Ларыса Шыракова, відэа, прадастаўленае агенцтвам Reuters. А зараз прапануем вашай увазе паглядзець інтэрв'ю з вызваленым з бабруйскай калоніі журналістам Павлам Мажэйкам. Ён даў нашаму каналу першае вялікае інтэрв'ю. Я пагаварю з ім літаральна за гадзіну да нашага эфіру. У інтэрв'ю Павел Мажэйка расказаў пра умовы зняволення, пра тое, як адбывалася вызваленне і высылка з Беларусі. Дарэчы, на беларуска-літоўскай мяжы Мажэйка знаходзіўся ў адным аўтобусе з Міколам Статкевічам. Давайте зараз паслухаем пра тое, як адбывалася вызваленне. Павел, нагадай, ласка, яшчэ раз, як адбывалася само вызваленне? Ці было прачуванне, прынамсі, за некалькі дзён, ці за некаторы час да гэтага ўсяго, што вось гэты дзень настане так хутка? Ну, скажу так, што калі мы пабачылі на адным з каналаў тэлевізійных у калоніі пра тое, што твіт славуты прэзідэнта Злучаных Штатаў, то натуральна, што это так узрушыла ўсіх палітычных вязняў, якія знаходзяцца ў калоніі. Мы разумелі, што якісьці працэс это ўжо значна больш сур'ёзней, чым было там год таму ці там паўгады таму. І разумелі, што які-то працэс вызвалення пачынаецца ці працягваецца, і гэта вось будзе адбывацца ў якія-то там бліжэйшыя дні. Але натуральна, што ніхто, не думаю, што ніхто не спадзяваўся пра тое, што это вось там сёння на заўтра. Ось мы дазналіся, што это наш знакаміты лідар прафсаюза радыёэлектроннай прамысловасці Геннадзь Федыніч быў якраз напярэдадні, кудысьці яго забралі, мы так разумелі, што вызваленыя, ну і шчыра пацешыліся за яго. Ось, а тут мне о 6 раніцы прыходзіць супрацоўнік калоніі, кажа, што збірай рэчы і там на пропускны пункт. Ось. Ну, натуральна, што без слова нічого не тлумачачы, но я разумеў, што это хутчэй усё тычыцца вызвалення, як, в якой форме яно будзе, не было, ніхто не тлумачыў. І вы ехалі, так разумею, некалькі чалавек у аўтобусе, цябе аднаго везлі на машыне у бок мяжы? Тое, што мы едзем у бок мяжы, гэта мы дазналіся ўжо, калі пабачылі надпіс выпадкова там каменны лог пры самай мяжы, а это з Бабруйска, ну там некалькі, ну не, больш за 3 гадзіны. Мы чатырох ехалі, 2 хлопцы яшчэ з Віцебска, і, здаецца, чалавек з Ваўкавыска быў таксама. Нас суправаджала 5 такіх бугаёў у балаклавах, закрыты твар всю дарогу. Ось, пастаўлена была нам умова, што калі мы хочам ехаць без мяшкоў на галовах і без кайданак, то мы мусім сядзець, што называецца, ціха, не рабіць рэзкіх рухаў, на што мы ў цэлым пахадзіліся, і таму в гэтым сэнсе дарога далася лёгка. На нейкім этапе нават хлопцаў, якія ехалі разам са мной, гэтыя супрацоўнікі павіншавалі, пачаставалі канапкамі нават і вадой. І для мяне это быў такі кантраст, таму што якраз калі мяне затрымлівалі, я ехаў прыблізна ў падобным бусе, толькі тады ляжаў, мяне кінулі тварам у падлогу, і там перыядычна збівалі, а цяпер это было все ж такі ў такім фармаце значна больш лагаднейшым. Скажи, ласка, а што адбывалася з дакументамі? Некую пастанову вам давалі аб вызваленні? І ці праўда, што забралі пашпарты? Нічога, ніякіх дакументаў, нават так скажу, ніякіх тлумачэнняў не было. Можна сказаць, што без ніводнага слова нас проста транспартавалі у бок мяжы, і там нам ніхто нічога не патлумачыў. Свае пашпарты мы ўбачылі ўжо толькі ў літоўскіх пабежнікаў. Ось, таму ані ніякіх дакументаў пра вызваленне, ані ніякіх дакументаў пра перакрачэнне беларускай мяжы ў нас няма, ніхто нічога не тлумачыў. Адзінае, што дзе-то там паблізу мяжы, недзе ў раёны вёскі Будзёнаўка, я ўбачыў такі надпіс, там нас аб'ядналі разам з вязнямі з іншых, палітвязнямі з іншых калоній. Ось, было 2 аўтобусы. І вось зноў жа нам абяцалі, што ўсё патлумачаць, дзе што, напэўна, як бы. А адзінае, што нам сказалі, гэта тое, што мы вас везем у месца, дзе будзе вырашана пытанне аб вашым вызваленні. Всё, не больш за гэта. З таго, што я ведаю, частка палітвязняў была транспартаваная дзень раней у СІЗА КДБ, і вось тыя, хто знаходзіліся эту ноч у СІЗА КДБ, яны пасля казалі, што ў іх былі забраныя ўсе дакументы, і таксама... Так, сярод гэтых людзей, дарэчы, быў наш рэдакцыйны калега Ірлосік, які таксама быў вызвалены. На мяжы
Ці чуў ты пра сітуацыю з Міколам Статкевічам, ці гэта ўжо такі, калі вы ў Вільню даехалі, стала вядома пра гэта? Не, якраз мы ехали з Міколам у тым самым аўтобусе. Адзінае, што я сидзеў там пры самым канцы, а ён на пачатку. Ужо калі мы спыніліся літаральна там на некалькі секунд перад шлагбаумам, які даваў нам магчымасць заехаць на літоўскі бок, супрацоўнікі, я так разумею, супрацоўнікі КДБ, якія суправаджалі гэты аўтобус, яны выйшлі ці выскачылі з аўтобуса, і ў той жа самы момант Мікола Статкевіч пачаў казаць гучна, што ён не збіраецца выязджаць, і казаў, каб везлі яго вярталі. Вось, і тое, што я бачыў так здалёк і чуў, ён там спрабаваў нейкім чынам гэты аўтобус, каб адчынілі дзверы, у выніку, напэўна, былі адчыненыя, Мікола выйшаў. Это все, што я бачыў. А як, дарэчы, палітвязні ацэньвалі пазней гэты ўчынак? Там не то, што дыскусія, але розныя людзі па-рознаму кажуць, што это можа там перашкодзіць іншым пазней выходзіць, ці ўсё ж такі з разуменнем ставіліся? Ведаеце, Мікола Статкевіч, мне здаецца, і сваім жыццём, і сваёй дзейнасцю і пазіцыяй даўно даказаў тое, што ён мае права ісці супраць плыні, мае права трымаць тую пазіцыю, якую ён трымае. Ён за гэта разлічваецца сваім жыццём і шмат чым яшчэ. Таму в гэтым сэнсе я яго абсалютна падтрымліваю. Ніякіх все этой дыскусіі, якія ёсць, яны павінны быць спыненыя. Урэшце рэшт скажу, ніхто, прынамсі з тых людзей, з кім я меў размову в гэтым аўтобусе, ніхто з намі, з уладаў беларускіх, не вёў ніякіх размоў, не пытаў нашай згоды, нашага дазволу на тое, каб нас вывозіць. Гэта было сапраўды прымусовая такая, я не ведаю, назваць це дэпартацыяй, ці гэта проста выкіданне нас з уласнай краіны. Вось, таму я кажу, абсалютна я тут на баку Міколы Статкевіча, і лічу, што ён абсалютна мае права павесці сябе менавіта так годна, як ён гэта зрабіў. Я разумею, вас проста прывезлі ўсіх на мяжу, і ніхто, апрача памежнікаў беларускіх, ці нават яны не глядзелі на вашы нейкія дакументы, не ведаю, на што яны мусілі глядзець, калі пашпарты ўжо былі ў літоўцаў. Як адбываўся сам момант непасрэдна перадачы, прабач за такое слово, перадачы вас літоўцам? Все вельмі празаічна. Мы праехалі беларускі бок, не ведаю, 10 секунд. То есть ніхто не спыняў нас, ніхто не заходзіў у аўтобусы. Даслоўна 10 секунд мы праехалі, і вось ужо спыніліся тады перад шлагбаумам, які вёў на літоўскі бок. Я кажу, я магу сказаць за сябе, але так разумею, што это было абсалютна з усімі. Ніхто ніводнага слова нам не сказаў, не патлумачыў умовы, не патлумачыў, на якое мы цяпер права маем, і ці маем мы права вяртацца ў Беларусь, ці не маем мы права вяртацца. Я кажу, ці мы вызваленыя, і так далей, і так далей, і так далей. І пазней ўжо вас віталі на літоўскім баку як амерыканская дэлегацыя, беларускія нейкія дзеячы грамадскай ці палітычнай, як это адбывалася? Я дакладна магу сказаць, што зайшоў чалавек, які прадставіўся, я баюся распамыліцца, но прадстаўніком ці нейкім там галавой амбасады ці сённяшняго прадстаўніцтва амерыканскага ў Менску. Ось, і нас толькі папярэдзілі, што вось зараз пачнуцца працэс афармлення, таму што гэта патрабавала, в'езд у Еўразвяз патрабаваў візаў, гэтак далей, гэтак далей. Мы яшчэ з 3-4 гадзіны знаходзіліся на памежным пункце літоўскім. На твою думку, чаму улады, Александр Лукашенко дакладней, пайшоў на такі крок вызвалення? Гэта ўжо другая частка палітвязняў. Першы там было 13 чалавек, калі арганізавана, зараз 52 разам з замежнымі грамадзянамі, і гэта не апошні. Лукашенко сказаў сёння, што ён устаканіць сітуацыю. А на твою думку, чаму так? Ведаеш, мы, седзячы ў гэтых калоніях, то, конечно, абсалютна былі адасобленыя ад інфармацыі, абмежаваная інфармацыя, якая могла паступаць. То есть мы, это славута, я не ведаю, той, хто памятае савецкія часы, я крыху іх заспеў, калі ты чытаеш між радкоў нейкую інфармацыю, якая паведамляецца, то есть мы разумелі, што ідзе нейкі гандаль, і мы разумелі, што паўтараецца сітуацыя там папярэдніх выбарчых кампаній, калі палітвязні складалі там істотны адсотак беларускага ВВП, як это кажуць. Вось. Таму мы разумелі, што нас беруць
кідаюць гэтыя турмы і гэтыя затрыманні і арышты і асуджэнні працягваюцца, кідаюць дзеля таго, каб пасля выгадна гандляваць. Вось і ўсё. На гэтым, мне здаецца, зыходзіліся все тыя палітычныя вязні, з кім я меў размову. То есть тое, што нас бяруць менавіта дзеля таго, каб вызваліць или вызваліць за нешта. Ось вчора ти говорив так само інтерв'ю нашому сайту свобода.орг про те, що ти хотів би вернуться в Білорусь. І я не ведаю, чи ти мав на увазі теперішній час, ці нікої будучині. Бо мені цікаво, наколькі люди, які визволяються про 3 роки, розуміють, яка сьогодні Білорусь, бо натурально мені подається, що навіть будучи живучи у Празі усі ці роки, я разумею гэтыя рэаліі трошки нават лепш, чым ты. Ці ты разумееш і ці ты ведаеш пра тое, што ў Беларусі садзяць за лайкі, за каментары, што практычна людзі не могуць з краіны выязджаць, вельмі нават цяжка візу атрымліваць. Вот як гэта ўсё ў калоніі адбывалася, ці вам даводзілася туральна сустракаць там? Ну, безумоўна, практычна кожны дзень мы бачылі людзей, сустракалі людзей, якія, як это кажуць на такой этой зэкаўскай мове, заязджалі у калонію, то бок іх этапавалі ў калонію, яны былі асуджаныя просто настолькі, я не ведаю, парадаксальныя, ці нават ніякія абсалютна дзеянні, але іх кідалі ў гэтыя турмы, ў гэтыя калоніі. То есть мы бачылі, што гэта адбываецца. Скажу так, што не гледзячы на жахлівасць всёй гэтай сітуацыі, я бачу, не ведаю, я не назову это пазітывам, але гэта той момант, калі ты разумееш, што все грамадства, ці прадстаўнікі ўсіх пластоў беларускага грамадства сядзяць за свае палітычныя погляды у турмах рэжыма. То бок тое, што мы называем, ці я называю людзьмі, якія выступаюць за змены, за нармальнасць у Беларусі, яна тычыцца не толькі там інтэлігенцыі ці там якіх-то асобных там групаў насельніцтва, гэта сёння тычыцца ўсіх. Я ўжо, здаецца, не разу казаў, што я бачыў там і звычайных селянаў, якія не ведаю, там выпадкова ці не выпадкова падпісаліся на якісь ресурс, які пазней быў прызнаны экстрэмісцкім, і да прафесароў, навукоўцаў і так далей. То бок маса людзей, і гэта дае, не тое, што надзею, гэта дае разуменне, што працэс, не ведаю, гістарычны, ён ужо незваротны. І ёсць такая рэч, якую, я вот за гэтыя 3 гады вынасіў, зразумеў, то есть важная рэч, якую я, напрыклад, не магу дараваць гэтаму рэжыму, гэта тое, што вот эта вось ненавісць, якую рэжым пасеяў паміж внутры беларускага грамадства. Калі адныя людзі, не хочучы, але вымушаныя, што называецца, ненавідзець тых, хто іх пасадзіў у гэтыя турмы. І наадварот. Гэта вось страшная рэч, калі сапраўды, я не ведаю, брат ідзе на брат. Скажыце, ці часта сустракаюць гэтых людзей, которых па палітычных, Лукашенко кажа, што такіх не існуе, па палітычных артыкулах або хутчэй матывах прывозілі? Мне здаецца, што калі я дакладна скажу пра эту нашу калонію папраўчую нумар 2 Бабруйска, то у кожным прыблізна ў атрядах там в раёне сотні чалавек, то в раёне 7-10% гэта людзі, якія, это маё назіранне, людзі, якія кінутыя ў гэтую калонію, в гэтыя турмы за свае палітычныя погляды. Вось, і з таго, што я разумею, кантактуючы з іншымі людзьмі, гэта калонія не з'яўляецца найбольш масавай па палітычных зняволеных. То бок в іншых калоніях ёсць іншыя калоніі, дзе гэтых людзей больш. Але зноў жа, я падкрэслю, толькі выключна мае там назіранні і размовы з іншымі людзьмі. А я яшчэ хацеў бы вярнуцца да пытання, ты задаваў пытанне пра вяртанне ў Беларусь. Я хочу сказаць, што для сябе я не бачу нармальнага паўнавартаснага жыцця па-за межамі Беларусі, таму пры любой першай магчымасці, як толькі стане зразумелым, што людзі, якія маюць пэўныя веды, маюць пэўныя кантакты, маюць пэўныя здольнасці, уменні, патрэбныя краіне, я буду першы, хто вернецца і будзе працаваць на іх карысць.
Яшчэ пытанне пра калонію, пра которую ты згадаў. І раскажы, каласка, якое было стаўленне ўвогуле вось да палітычных вязняў там? Ну, тут важны момант. Гэта стаўленне з боку адміністрацыі ці з боку іншых Зэкаў, я як кажуць. я бы хутчэй за ўсё, што тычыцца зэкаў, я это пытанне хутчэй за ўсё не адкажу, таму што ўсё ж такі людзі застаюцца зараз за кратамі, і мае словы, а я так разумею, што пэўнымі службамі адглядаюцца інтэрв'ю і пасля прымаецца нейкая рэакцыя, таму я бы не хацеў, каб людзі, якія сёння застаюцца там, не толькі палітычныя зняволены, але таксама і звычайныя, скажем так, заключенные, не хотелось бы, каб іх жыццё пагоршылася там. Што тычыцца з боку адміністрацыі, то я адносна сябе, у дачыненні да сябе не адзначыў бы якога-то звыш такого негатыўнага стаўлення, але звыш прэтэнзійнага стаўлення, таму што так, і мяне там некалькі разоў, 2 разы кідалі ў штрафны ізалятар на агулам 30 сутак, і гэта было... То есть ты там ідзеш на пэўную згоду, в тым сэнсе, што ты не робіш ніякіх парушэнняў, але трэба, каб ты быў пакараны, трэба, каб ты быў злосным парушальнікам рэжыма, трэба, каб ты сядзеў у штрафным ізалятары, вось, і таму ты пагаджаешься, каб мець, ты думаеш, што это будзе менш праблем, ты пагаджаешься на тое, каб взять на сябе нейкія парушэнні, якіх ты не рабіў. Вось, то есть в гэтым сэнсе там, канешне, в гэтым сэнсе там, канешне, ты, да цябе прымяняюцца, як яны кажуць, больш высокія патрабаванні, чым да іншых зняволеных. Вось, і там наогул не вельмі любяць, калі ты лічыш сябе палітычным зняволеным, калі ты заязджаеш ці першы раз як бы ідзеш на размову з адміністрацыяй, то высвятляюць, ты лічыш сябе палітычным зняволеным. Вось, таму, што называецца, в этой сітуацыі таксама даводзіцца, думаючы пра сваё здароўе і жыццё, шукаць спосабы, як, скажем так, разумна адказаць на гэтае пытанне. Вось, але то, што палітычныя зняволеныя там, еще раз паўтарусь, это называется повышенное патрабаванне, то есть знаходзяцца в іншых умовах, чым звычайныя зняволеныя, гэта факт. Но што тычыцца мяне, я не магу сказаць, што да мяне было стаўленне там вельмі негатыўнае. Хаця ведаю гісторыі, калі людзі проста фактычна значную частку свайго тэрміна адседжвалі у штрафных ізалятарах. Твоя справа была звязаная з справай Алеся Пушкіна, які загінуў у турме, паколькі выстава ягоных карцін была ў цэнтры гарадскога жыцця, якім ты кіраваў у горадні, і это ўсё супольна было, як бы. Скажы, ласка, як ты даведаўся пра смерць Алеся Пушкіна і ўвогуле, што ты у той момант думаў, бо это драматычная сітуацыя для ўсіх была, для цябе, думаю, найбольш. Было жахліва, тому што это быў той дзень, момант, калі пачаўся, уласна, мой працэс судовы. Вось, і мне, памятаю, супрацоўнікі міліцыі, здаецца, ці там это канвой, не ведаю, што гэта былі за службы, якія, калі я ехаў на суд, яны паміж сабой размаўлялі пра тое, што загінуў якраз Алесь Пушкін. Вось, это было, цяжка зараз прыгадаць, просто такія рэчы не верыш. Не верыш в выпадковасць такіх рэчаў, вось, такіх гісторый, ці такіх, я не ведаю, як гэта сказаць, такіх трагедый. Вось, і скажу так, што да гэтага, нават да гэтага моманту я не магу прызвычаіцца да таго, што Алесь Пушкін загінуў, памёр, не ведаю як, но кажу, я ў такія рэчы, выпадковасць такіх рэчаў не веру. Не ведаю, ці ты бачыў шмат учора людзей, которые таксама былі вызвалены, ці ўсе на дзядзінцы там былі, калі вы прыехалі пад амерыканскую амбасаду. Як ты сам ацэньваеш стан людзей многіх? Прынамсі, тут ты выглядаеш даволі энергічна і бадзёра, а як іншыя людзі? Мне здалося, што людзі стаміліся ад такога негатыву, можа быць, і вызваленне, а гэта, я так разумею, першая такая, па колькасці сур'ёзная група вызваленых палітвязняў, гэта адабрана як перамога, і
перамог грамадства беларускага все ж таки, і таму в гэтым сэнсе было прыемна бачыць, бо як ты правильно казаў, мы, можа быць, не вельмі, седзячы у калоніях, не вельмі разумелі, адчувалі, усведамлялі стан сёння грамадства, і таму было вельмі прыемна бачыць людзей, якія шчыра цешацца перамогай, прымаюць любога вызваленага палітвязня, як, не ведаю, свайго брата, сестру, найбліжэйшага сваяка. Вось, таму гэта было сапраўды такой узрушальны момант, узрушальныя хвіліны, дзесяткі хвілін. Вось, і, канешне, для мяне асабіста важна, каб людзі, якія сёння яшчэ застаюцца за кратамі, канешне, як мага хутчэй выйшлі на волю, і гэта я лічу, што павінны быць адасобленыя працэсы. Адна справа змены палітычныя у Беларусі, другая справа вызвалення палітвязняў, таму што не павінны людзі проста сидзець за свае палітычныя перакананні, за свае погляды, не павінны сидзець у турмах. Гэта, мы жывем у 2025 годзе, гэта просто в цэнтры Европы гэта выглядае, нават не жахліва. Скончыць я хацеў бы все-таки такім асабіста прыватным пытаннем. 3 гады, магчыма, трошкі больш не бачыў сваю сям'ю. Скажи, ласка, як эта сустрэча адбывалася? Магчыма, якія словы прагучалі? Бо гэта вельмі кранальна для ўсіх, але асабліва для цябе, для твоей сям'і. Ой, вельмі все надзіва, як бы было мила прыемна. Я адзінае, што вось разумею, так атрымалася, што калі мяне затрымалі, сыну было, калі не памыляюся, 2,5 гады, прайшло 3 гады, все ж таки это такі ўзрост, калі памяць яшчэ не такая учэпістая. Вось, таму мне было асабіста цікава, як сын успрыме мяне і так далей, але не было ніякіх, быццам бы 3 гады іх наогул не існавала. Я учора десь там зайшоў і сёння вярнуўся. Таму в гэтым сэнсе, вельмі добра, што гэта без, прынамсі, знешне, без якіх-небудзь такіх страсенняў псіхалагічных для сям'і. Гэта быў Павел Мажэйка, журналіст, вызвалены 11 верасня з бабруйскай калоніі. У гэты час адбываецца канферэнцыя часткі палітзняволеных, таксама вызваленых учора у Вільні. Зараз вы бачыце, Ірына Слаўнікова, журналістка тэлеканалу Белсата, прамаўляе у гэтыя хвіліны. Прысутнічае там, здаецца, каля 20 журналістаў, 20 палітвязняў. Не ведаюць ужо былых палітвязняў, но ў всякім разе людзей, которые учора былі вызваленыя і дэпартаваныя або высланыя, па-рознаму гэта называецца. Незразумела дакладна, які статус у гэтых людзей. Ім не давалі дакументаў, ніхто не тлумачыў на тэрыторыі Беларусі, што адбываецца, і толькі на мяжы яны зразумелі, што іх вызвалілі і высылаюць з уласнай краіны ў Літву. А зараз до нас долучаецца наш чарговы госць, гэта гісторык і палітолог Александр Фридман. Вітаю, Александр. Добрый день, Дмитрий. Вітаю. Александр, вот менавіта чаму, на вашу думку, Лукашенко дэпартуе вызваленых палітвязняў, а у 10 палітвязняў, як сказала сёння Светлана Ціхановская, увогуле пашпарты парвалі? Я думаю, што гэта для яго прынцыповае пытанне. Першая, такая пэўная страхоўка, каб гэтых людзей не было. Хто яго ведае, калі яны ў Беларусі застануцца, што яны будуць рабіць, як яны сябе будуць паводзіць. Вось, гэта першы момант. Другі момант, ён хоча прадэманстраваць, што вось гэтая гісторыя для яго скончана, і гэтыя людзі больш не з'яўляюцца з яго пункта гледжання беларусамі, грамадзянамі Беларусі. Вось і ў гэтым кантэксце ідзе гэтая гісторыя з пашпартам. І наколькі я разумею, пазбавіць фармальна беларускага грамадзянства беларускія ўлады не могуць, такой магчымасці, наколькі я разумею, няма, але вось забраць пашпарт і тым самым прадэманстраваць, вось ты цяпер нават чалавек, ты чалавек без радзімы, бо мы табе дэпартавалі, і ты таксама чалавек без пашпарта, бо дзяржава не хоча нічога з табой больш мець супольнага. Бо іншая сітуацыя, што атрымаць новы пашпарт яны не могуць на тэрыторыі Еўразвязу, бо беларускія пасольствы такіх дакументаў ўжо не выдаюць, ім трэба вярнуцца.
Ім трэба вярнуцца, зразумела, паколькі ў іх няма дакументаў, вярнуцца яны таксама не могуць. Ну, я думаю, што тут ёсць яшчэ і пэўная такая асабістая помста, бо ўся гэтая гісторыя з пашпартамі, што людзі не могуць іх аформіць на тэрыторыі еўразвяза, у беларускіх амбасадах, яна ж звязана з тым, каб стварыць дадатковыя перашкоды, дадатковыя праблемы для тых, хто знаходзіцца за межамі краіны. І вось гэта той прыклад, што вось мы вас выкінулі, і у вас будуць праблемы там і вось гэтага характара, не будзе у вас дакументаў. Ну і яшчэ, напэўна, той момант, што на ўсялякі выпадак, а калі нехта з гэтых людзей ўсё ж такі паспрабуе ехаць на тэрыторыю Беларусі, ўсё ж такі вярнуцца без пашпарта, гэта такая цяжкая, магчымая, напэўна, але цяжкая справа. Александр, мы ўжо і учора з нашымі гасцямі гаварылі багата пра матывы Лукашэнкі, каб гэтых людзей вызваляць. Які вы бачыце галоўны матыў Лукашэнкі, як сёння ён сказаў, ён гэту сітуацыю устаканіць. Там гаворка ідзе пра тое, што гэта не першая і не апошняя частка або партыя палітвязняў вызваленых з турмаў. Я думаю, што у Лукашэнкі шэраг матываў. Канешне, тут пытанне эканамічнае, гэта зняць санкцыі, бо ўсё ж такі без санкцыяў эканамічныя магчымасці будуць зусім іншыя. Гэта пытанне палітычнае. Лукашенко ўсё ж такі ён зацікаўлены ў прызнанні, ён зацікаўлены ў кантактах. Яму падабаюцца вось гэтыя жэсты з амерыканскага боку, пісьмы, якія дасылае Трамп, тое, што Трамп кажа пра яго. Магчыма, ён нават марыць пра тое, што яго адбудзецца афіцыйны візіт у злучаныя штаты. Ну і ён разлічвае, што праз злучаныя штаты, вось праз гэтыя кантакты, у яго атрымаецца не толькі з амерыканцамі, але і атрымаецца з другой часткай так званага калектыўнага захаду, менавіта з часткай еўрапейскай. Ну і палітычна гэта дае яму яшчэ пэўныя магчымасці, бо ўсё ж такі зараз у яго поле для манёўра вельмі абмежаванае. Ён галоўны партнёр для Расіі, у яго шчыльныя адносіны з Кітаем, але ён хацеў бы таксама развівацца і ў іншых напрамках, у тым ліку палепшыць стасункі з амерыканцамі. І зараз вось такая спрыяльная магчымасць існуе. І яшчэ адзін, мне падаецца, вельмі пазітыўны, важны для Лукашэнкі момант, што прынамсі такога заўважальнага ціску з боку амерыканцаў, каб ён змяніў сваю знешнепалітычную накіраванасць, больш шчыльныя меў кантакты са злучанымі штатамі, менш з Расіяй, з Кітаем. Такіх умоваў відавочна яму не выстаўляюць. І што яшчэ для яго вельмі прывабна, відавочна няма і палітычных умоў. Не ідзе ж гаворка пра тое, каб змянілася сістэма кіраўніцтва ў Беларусі, каб спыніліся рэпрэсіі, каб нейкая лібералізацыя адбывалася. Так што гэтыя пытанні не ўздымаюцца. У Лукашэнкі такая вось ён бачыць такую для сябе вельмі цікавую магчымасць абмяняць той актыў, ён разглядае палітвязняў менавіта як актыў, на нейкія новыя магчымасці на амерыканскім напрамку. Як вы самі ацэньваеце вось гэтыя, напрыклад, крокі, якія учора былі зробленыя, і прыпыненне санкцый супраць Белавіі, і заява пра магчымае у будучыні адкрыццё амерыканскай амбасады нанова, таму што я бачыў розныя ацэнкі. Адныя кажуць пра тое, што любы такі крок у бок злучаных штатаў, ён усё роўна адцягвае Беларусь ад уплыву Расіі, змяншае, мінімалізуе уплыў Пуціна на Лукашэнку ў выніку на Беларусь. А з іншага боку, гэта, магчыма, проста гульня і Лукашэнкі, і Пуціна супраць злучаных штатаў, бо гаворыць нават пра тое, што Расія можа выкарыстаць тое, што прыпынены санкцыі супраць Белавіі і праз Беларусь, скажем так, пераходзіць гэта вось абмежаванне, которое існуе і адносна Расіі. Я прытрымліваюся менавіта другога пункта гледжання, вось апошняга, што сапраўды тое, што зараз адбываецца паміж Мінскам і Вашынгтонам, адбываецца са згоды Москвы, пад кантролем Москвы, нейкіх асаблівасцяў і прычынаў для расіянаў, каб задумацца, каб неяк уважліва на гэта глядзець няма, бо Лукашенко робіць фактычна ўсё тое, што Расіі пасуе. Ды ўвогуле гэтыя кантакты з амерыканцамі сталі толькі магчымы ў кантэксце збліжэння паміж Расіяй і злучанымі штатамі. Сапраўды, калі будуць адменены санкцыі супраць Беларусі, гэта адкрывае для Расіі новыя магчымасці для абыходу тых санкцыяў, якія зараз існуюць супраць Расійскай Федэрацыі.
Акрамя таго, калі ўжо выкарыстоўваць тэрміналогію журналіста Саймона Шустера, Лукашенко адыгрывае ролю так званага шаптуна Крамля. І выглядае так, што ён ізноў у гэтай ролі. Мы ж бачым, у кантэксце гэтай сустрэчы былі заявы пра тое, што Пуцін гатовы да замірэння ў кантэксце Украіны, што праблемы толькі з еўрапейцамі і з Украінай, а так усе бакі могуць знайсці выйсце. І гэтая спроба гісторыю з дронамі, якія патрапілі ў Польшу, ну як бы знізіць гэтае значэнне, сказаць, ну нічога там такога вось не адбылося, гэта зусім не важна, бываюць куды больш важныя падзеі. То бок гэтыя наратывы, якія Крамлю патрэбны, Лукашенко і працягвае далей праводзіць. Іншае, канешне, пытанне, што будзе з усімі гэтымі кантактамі паміж Лукашенком і амерыканцамі, калі раптам сітуацыя сапраўды зменіцца. Калі, напрыклад, Злучаныя Штаты вырашаць усё ж такі ўвесці санкцыі супраць Расіі. Калі Вашынгтон узмоцніць ціск на Расійскую Федэрацыю. Ну вось уявіць, што ўсё ж такі кантакты будуць працягвацца і будуць яшчэ больш у гэтым вось напрамку, як жадае Лукашенко, адмена санкцыяў, цяжка сябе уявіць. Так што кожная вось сделка, якая адбываецца, яна можа насамрэч быць апошняй. Я спадзяюся, што ўсё ж такі гэта не апошняе, што будуць і далейшыя вызваленні, але калі вось паглядзець на тых людзей, якія выйшлі, у якім стане яны выйшлі, што яны распавядаюць, што яны перажылі. Калі бачыш усе гэтыя эмоцыі, то разумееш, з пункта гледжання гуманітарнага кожную такую акцыю можна толькі вітаць, бо гаворка ідзе пра чалавечы лёс. Дарэчы, пра санкцыі вось сёння ўжо ёсць інтэрв'ю Дональда Трампа, ён гаворыць пра тое, што рыхтуюцца такія новыя санкцыі, пакет цэлы супраць Расіі, таму гэта ўжо бліжэй да рэальнасці, чым проста тэорыя. А на вашу думку, які разлік Дональда Трампа тады вось напрыклад, у гэтай здзелцы, так званую, так это называюць, з Лукашэнкам, калі наўрад ці Вашынгтон не разумее, што Лукашенко гэта робіць па дазволе Пуціна, пад кантролем Масквы. Можна па-рознаму гэта называць, а тады чаго Амерыка чакае? Я б тут вылучыў тры аспекты. Першы аспект, чаму, ў прынцыпе, Лукашенко для амерыканцаў цікавы. Геаграфічнае становішча, блізасць да вайны ва ўкраіне. Гэта першы момант. Акрамя таго, гаворка ідзе пра галоўнага саюзніка Расіі і пра краіну, якая вельмі шчыльна супрацоўнічае з Кітаем. Калі ты маеш справу з амерыканскага пункта гледжання з такой краінай, і яна сігналізуе гатоўнасць з табой супрацоўнічаць, ну ты можаш прынамсі паспрабаваць. Я думаю, што ёсць насамрэч амерыканскія дыпламаты, якія не выключаюць, што так ці інакш, можа не так моцна, але атрымаецца адцягнуць Лукашэнку і ад Расіі, і ад Китая, і тым самым паслабіць уплывы і расійскія, і кітайскія. Но гэта, так бы мовіць, вось такая галоўная, глобальная. Гэта можа атрымаецца. Ну, калі не атрымаецца, я думаю, што не атрымаецца, але ўсё ж такі чаму з амерыканскага пункта гледжання не паспрабаваць. Другі момант. Гэта тое, што на ўсходнееўрапейскім напрамку, вось калі браць кантэкст Расіі, Украіны, таксама Беларусі, у Дональда Трампа катастрафічна няма вынікаў. Ён вельмі шмат працуе ў гэтым напрамку і штораз кажа, што вось мы тут набліжаемся, што вось будуць нейкія зрухаў няма. Ну вось, прынамсі, можна прадэманстраваць нешта. Ну што, калі будуць аргумент, што Дональд Трамп нічога не дамогся, ну як не дамогся? Вось глядзіце, вось людзі выходзяць, і гэта вельмі важная справа. А без Трампа яны б не выйшлі. І сапраўды, калі б гэтых кантактаў не было б, людзі не выйшлі б. Ну і трэці момант, я думаю, момант асабісты, хаця ў Трампа вельмі шмат, канешне, вось менавіта гэтых асабістых момантаў. Я сыходжу з таго, што Трамп для сябе палічыў, што пытанне беларускіх палітвязняў, а асабліва вось гэтая велізарная колькасць, якую ён там называе 1500, 1400, што гэта вось вызваленне тых людзей, вось вельмі важны гуманітарны крок, які можа яму асабіста дамагчы у дасягненні сваёй мэты, асабістай мэты Нобелеўскай прэміі. І тут ёсць чыннік Алеся Бяляцкага, які я хацеў бы яшчэ раз падкрэсліць у гэтым кантэксце, што нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі знаходзіцца за кратамі. І вось калі сапраўды атрымаецца вызваліць нобелеўскага лаўрэата, то Трамп, канешне, можа гэта прадэманстраваць як свой велізарны вынік
поспех. Вось глядзіце, ніхто не мог вызваліць нобелеўскага лаўрэата, а я змог гэта зрабіць. Ну і хто заслугоўвае нобелеўскай прэміі, калі не Дональд Трамп? А ў чым ён не будзе мець рацыі? Ну, калі сапраўды вызваліць 1500 чалавек, то хіба што такі чалавек заслугоўвае нобелеўскай прэміі міру? Калі ён сапраўды гэта зробіць, давайте нават скажам, вось тыя людзі, якія ўжо знаходзяцца на волі, вось усе гэтыя акцыі, тут можна, канешне, мы разумеем, што Дональд Трамп, у яго свае погляды, ён ставіць свае мэты, і, канешне, вызваленне беларускіх палітвязняў не з'яўляецца, не будзе для яго прыярытэтам. У яго свае мэты. Але калі з дапамогай, калі ўсё ж такі на гэтым шляху адбываецца тое, што адбываецца, людзі выходзяць на волю, тыя людзі, якія, можа, інакш увогуле не выйшлі. Мы ж ведаем, што ў беларускіх турмах таксама палітвязні паміраюць. І, канешне, гэта вельмі сур'ёзная заяўка на тое, каб атрымаць нобелеўскую прэмію. Пры ўсім маім досыць складаным стаўленні да Дональда Трампа, калі сапраўды з ягонымі намаганнямі беларускія палізняволеныя будуць на волі, асабіста я падтрымаў бы нобелеўскую прэмію для яго. А ці можаце вы уявіць, што Дональд Трамп прыедзе, напрыклад, у Беларусь, бо яго запрасіў Александр Лукашенко, таксама яго жонку Меланію, усю сям'ю, і пад сям'ёй, разумеецца, частка ягонага зяця Джарэда Кушнера, которая паходзіць з тэрыторыі Беларусі, з Навагрудчыны. Я магу сябе гэта ўявіць, бо тыя выказванні, якія Трамп робіць, з іх бачна, што Лукашенко, вось як чалавек, прынамсі тое, што ён ведае пра Лукашенко, ён яму падабаецца. Калі там сапраўды будуць сур'ёзныя зрухі і адначасова будуць зрухі на украінска-расійскім напрамку, то я сябе магу цалкам уявіць, што адбудзецца візіт Трампа і ў Расійскую Федэрацыю, і паміж іншым ён завітае таксама ў Беларусь. Я таксама лічу, што Лукашенко марыць пра тое, каб у яго адбыўся дзяржаўны візіт у Злучаныя Штаты. Вось Лукашенко, ён жа ў гэтым сэнсе вельмі савецкі чалавек. І гэта было учора выразна бачна, што падарунак ад прэзідэнта Злучаных Штатаў, ліст ад прэзідэнта Злучаных Штатаў. Гэта для Лукашэнкі вельмі важная справа. Бо Злучаныя Штаты у яго сістэме каардынатаў гэта вораг. Безумоўна, вораг і застануцца ворагам. Але ўсё ж такі атрымаць вось такое прызнанне ад ворага, што ён тут напісаў ліст, што тут эпітэты ідуць такія добрыя, гэта Лукашэнку вельмі прыемна. А калі б яшчэ і запрасілі у Белы дом, з задавальненнем. І, дарэчы, ёсць ж гісторыі з вопыт сацыялістычных краінаў, дзе розныя кіраўнікі марылі пра гэтае запрашэнне ў Вашынгтон і ішлі на вельмі сур'ёзныя крокі, каб яго дамагчыся. Той же Эрых Хонекер. Эрых Хонекер, дарэчы, такога запрашэння у рэшце не атрымаў. Ці атрымае Лукашенко? Паглядзім. Тут, дарэчы, ёсць пэўная калізія, таму што вызваляюцца зараз з турмаў, дзякуючы Дональду Трампу, людзі, якія трапілі ў турму ў 2020 годзе, калі ён быў амерыканскім прэзідэнтам таксама, і якога Лукашенка, не наўпрост, але Амерыку ён абвінавачваў тым, што яна арганізавала мяцеж у Беларусі, і што нібыта, я тут цытую Лукашенко, амерыканцы сволачы з космоса сочаць за тым, як ён узлятае на верталёце. Тут вы не бачыце такой праблемы, як это патлумачыць таксама людзям, і як беларусам патлумачыць увогуле, што зараз амерыканцы мяцеж арганізоўвалі, а цяпер Александр Лукашенко увогуле учора заклікаў стаць побач з Трампам і наводзіць парадак і мір ва ўсім свеце. Конечно, для тых людзей, якія разважаюць, параўноўваюць, рэфлексуюць, вось ім это патлумачыць досыць цяжка і выглядае вельмі супярэчліва. Але я думаю, што Лукашенко на такую аўдыторыю, якая разважае, якая рэфлексуе і не арыентуецца. Таму тлумачыць асабліва нічога не будуць. Усё, па прынцыпу, у 2020 годзе мы лічылі, што амерыканцы дрэнныя, у 2025 годзе мы будзем лічыць, што амерыканцы добрыя. Тут ізноў жа узгадаю савецкі вопыт. Калі мы паглядзім сітуацыю да пакта Молотава-Ріббентропа ў Савецкім Саюзе ў жніўні 1939 году, калі савецкай аўдыторыі тлумачылі, што нямецкі нацызм гэта галоўны вораг, які існуе на гэтай планеце. Раптам пасля заключэння таго ж самага пакту тая ж савецкая прапаганда тлумачыла, што ёсць гістарычная
сяброўства паміж Расіяй і Германіяй, што Германія больш зусім не вораг, а гэта наш партнёр і нават саюзнік. Так што ў гэтым сэнсе яны пераключаюцца вельмі хутка. Учора Джон Коул гаварыў пра тое, што это прадстаўнік Трампа гаварыў пра тое, што мэта Злучаных Штатаў палепшыць дыялог, і выглядае, што это атрымліваецца. Лукашенко прызнаў, што гэтыя кантакты адбываюцца даволі часта. Ён сёння, выступаючы вось у Лошыцы, пра гэта гаварыў, што амерыканскія дэлегацыі пастаянна наведваюць Менск. А што перашкаджае такі дыялог развіваць з еўрапейскім звязам? Тут же гісторыя ў тым, што Злучаныя Штаты вядуць дыялог з Лукашэнкам досыць прагматычна, менавіта так, як ён заўсёды хацеў. Вось, он кажа, вось мае інтарэсы такія і такія, у Злучаных Штатаў інтарэсы такія і такія. Пытанне, як я кірую Беларусі, ці ёсць там рэпрэсіі, ці ёсць паліцнявольныя, пытанне другаснае. Ну добра, вы хочаце, каб мы яго вырашылі, мы вырашым гэтае пытанне, таму што вам гэта цікава. Але амерыканцы не ўздымаюць вось вельмі важныя пытанні для Лукашэнкі. Сістэма, тая дыктатура, якая выбудавана, адсутнасць дэмакратычных СМІ. Усе гэтыя непрыемныя рэчы, яны не звяртаюць на гэта ўвагу. Там гаворка ідзе прыкладна такая, што вось давайте вырашым спрэчныя пытанні, будзем рабіць сумесныя праекты. Ну, гэта прыкладна так, як вядзе Трамп перамовы з Расійскай Федэрацыяй. Яго ж таксама не цікавіць паліцняволеныя ў Расіі, адсутнасць дэмакратычных свабодаў у Расіі. Гэта ўсё другасна. Трампа гэта не цікавая кампанента. Іншае пытанне еўразвяз. Еўразвяз вядзе каштоўнасную знешнюю палітыку. І тут Лукашэнку сапраўды з еўразвязам цяжка, паколькі нейкія зрухі у перамовах з еўразвязам немагчымы пры захаванні рэжыма у тым стане, у якім ён зараз ёсць. Еўразвяз, і гэта ж вопыт таксама другой паловы 10-х гадоў. Еўразвяз патрабуе пэўных зрухаў. Еўразвяз патрабуе лібералізацыі. Еўразвяз патрабуе нейкай дэмакратызацыі. Еўразвязу не хопіць таго, што Лукашенко толькі вызваліць палітвязняў. Умова будзе, каб гэтыя палітвязні не з'яўляліся. Што мы бачым зараз у выпадку Трампа? Вось з аднаго боку палітвязняў вызваляюць, але адначасова за ўвесь час гэтых перамоваў, кантактаў паміж Лукашэнкам і амерыканцамі у Беларусі з'явіліся таксама новыя палітзняволеныя. І я баюся, што вось калі вось гэтая сделка будзе аформлена і палітзняволеныя выйдуць, я спадзяюся, што ўсе выйдуць на волю, но гэта не значыць, што Лукашенко спыніць рэпрэсій. Хутчэй за ўсё рэпрэсіі будуць працягвацца. У адрозненне ад Злучаных Штатаў еўразвяз зацікаўлены у тым, каб у Беларусі адбыліся сур'ёзныя змены. Гэта сусед еўразвяза, і еўразвяз зацікаўлены ў дэмакратычнай Беларусі. А Лукашенко, зразумела, ў дэмакратычнай Беларусі не зацікаўлены. А што тычыцца тых санкцыяў, якія уводзіла Еўропа, ну там таксама ўсё вельмі лагічна выглядае. Еўрапейскі падыход, ён вельмі просты. Санкцыі, кожная санкцыя уводзіцца за пэўны крок беларускіх уладаў. Пераважная большасць санкцыяў былі ўведзены за гісторыю з нелегальнай міграцыяй і за дапамогу Расіі ў вайне ва Ўкраіне. Што пытанне нелегальнай міграцыі вырашана? Не. Як раней міграцыйныя крызісы працягваюцца. Беларусь не дапамагае Расіі ў вайне з Украінай. Дапамагае, ну дык як можна здымаць санкцыі, якія былі ўведзены менавіта за гэта? Дарэчы, сёння Лукашенко, працягваючы вашу тэму далейшых рэпрэсій, сказаў пра тое, што па вуліцах Беларусі ўсё яшчэ ходзяць 1000 людзей, которые прымалі актыўны ўдзел у гэтых пратэстах, і таму гэта можна лічыць такім анонсам таго, што рэпрэсіі не збіраюцца спыняцца. Але тым не менш, ад чаго будзе залежаць, на вашу думку, вызваленне далейшых палітвязняў рэшты? Тут насамрэч шэраг фактараў. Вось калі паглядзець вось стратэгію Лукашэнкі, як я бачу, яна істотна адрозніваецца ад таго, чаго намагаюцца амерыканцы. Амерыканскі бок хацеў бы зрабіць гэта як мага хутчэй. Вось калі мы паглядзім на заявы Трампа, вось ён хацеў бы, щоб ўсё было зроблена за адзін раз. Но яму не падабаюцца ўсе гэтыя доўгія перамовы і кансультацыі. Гэта не ягоны свет. Таму я думаю, што амерыканскі бок у пэўным сэнсе расчараваны
вынікам вось апошняй сделкі, бо мне падаецца, што гэта не тое, на што разлічвалі амерыканцы. Дарэчы, той факт, што Трамп, наколькі я разумею, пакуль не выказаўся на гэты конт, асабіста Трамп, ну гэта хутчэй гаворыць пра тое, што ён чакаў ад вось гэтага раунда перамову большага. У Лукашэнкі зусім іншая стратэгія. Лукашенко лічыць так, што вось гэтымі, чым далей ідуць перамовы, і чым больш гэтых раундаў вызвалення, тым больш можна атрымаць. Першыя раунды, хутчэй за ўсё, Лукашенко, акрамя поціскаў рукі і добрых словаў, нічога не атрымаў. Зараз у яго ўжо ёсць канкрэтныя вынікі. То бок, амерыканскі бок пагадзіўся ў рэшце рэшт і гуляць па ягоным правілам, што вось ён вызваляе, нешта за гэта атрымлівае. Ну і цяпер у яго ёсць саблазны рабіць так, як мага далей. Кожны раз ты вызваляеш групу, нейкую групу, і за гэта атрымліваеш нешта ад Злучаных Штатаў. Вельмі рызыкоўна, з майго пункта гледжання, бо Трамп, як вядома, чалавек, які можа вельмі хутка страціць цікавасць да Беларусі, і значыцца гэтыя раунды могуць і ўвогуле спыніцца, і геапалітычная сітуацыя можа спыніцца. Пакуль яна спрыяльная для Лукашэнкі, бо Трамп зацікаўлены і ў развіцці стасункаў з Расіяй. Калі сапраўды амерыканская палітыка змяняецца, узмацняецца ціск на Расійскую Федэрацыю, тут сябе вельмі цяжка, мне прынамсі вельмі цяжка уявіць, што з аднаго боку ціск на Расію ўсё мацней і мацней, а з Лукашэнкам умацоўваецца сяброўства. Ну, гэта выглядае вельмі нелагічна. То бок, жадаючы атрымацца палітвязняў як мага больш, Лукашенко рызыкуе. Гэта зусім не факт, што ў яго атрымаецца. А што тады можа перашкодзіць гэтаму працэсу, гэтай так званай здзелцы, апрача вось нейкіх геапалітычных фактараў, якія вы ўжо згадалі? Ну, давайте себе уявім вось один момант. Вось гэтая гісторыя, якая вельмі асабістая гісторыя з Нобелеўскай прэміяй. Калі вось Дональд Трамп прыйдзе да высновы, што шансаў атрымаць гэтую Нобелеўскую прэмію у яго няма. Калі нават, калі не памятаеце, гэта была публікацыя «Палітыка» пра тое, што ён нават у размове з былым генсекам НАТО Столтенбергам вывучаў магчымасці. Яму сапраўды было цікава, і можа, мы не ведаем падрабязнасці гэтай размовы, можа, сапраўды гэта быў такі напрамак ад Столтенберга. Чым больш ты зробіш для правоў чалавека, для гуманітарных справаў, тым лепшыя шансы, каб атрымаць Нобелеўскую прэмію. Ну, давайте уявім сабе, што Трамп прыйшоў да высновы, што не атрымае ён гэтую Нобелеўскую прэмію. Што ты тут не рабі, не будзе гэтай прэміі, бо ў яго адпаведны імідж, асабліва ў Еўропе. Калі ён зразумее, што за гэта нічога ён сур'ёзнага не атрымае, ну тады можа ягоная цікавасць да вызвалення беларускіх палізняволеных значна знізіцца. Альбо калі наадварот, ён пабачыць больш сур'ёзныя перспектывы для развіцця стасункаў з Расіяй. І тады там пойдзе ўся ўвага на выбудову адносінаў з Расійскай Федэрацыяй. То бок тут вельмі шмат чыннікаў, якія ёсць у гэтай гульні. І ёсць пазіцыя Лукашэнкі, якому гэта цікава, які бачыць магчымасць зарабіць на палізняволеных, але таксама баіцца, што ён страціць вельмі важны рэсурс і атрымае менш, чым ён хацеў бы атрымаць. Я думаю, што ён разлічвае з дапамогай палізняволеных не толькі вырашыць свае пытанні з Злучанымі Штатамі, ён разлічвае на тое, што яшчэ і атрымае нешта ад Еўропы. Я вас, дарэчы, хацеў бы спытацца яшчэ пра вашу ацэнку учынка Міколы Статкевіча, і я ўжо не памятаю, хто сёння пісаў у сацыяльных сетках, адна з публічных асобаў беларускіх пра тое, што па сутнасці гэтым учынкам Статкевіч даказаў, што ён сёння палітык нумар адзін. Ён даказаў, безумоўна, што ён вельмі мужны, прынцыповы чалавек. І так, ён беларускі палітык, які ўпэўнены, я не буду казаць палітык нумар адзін ці не нумар адзін, ён беларускі палітык, які ўпэўнены, што беларуская палітыка насамрэч можа рабіцца толькі ў Беларусі. І тое, што мы ведаем пра гэтую гісторыю, гэта таксама і ў Статкевіча асабістае. Так, Лукашенко можа кінуць
яго за краты, што Лукашенко неаднаразова ўжо рабіў. Лукашенко можа паспрабаваць і выціснуць яго з краіны. Ну вось пазбавіць яго краіны, сваёй краіны, Лукашенко не змог. Ну вось не атрымалася ўсё ж такі закінуць яго у Літву. Не перайшоў ён. Мы не ведаем на дадзены момант, які яго лёс, но вось гэтую сістэму Лукашенко ён зламаў. І Лукашенко зараз, як мне падаецца, таксама ў вельмі такім, супярэчлівай сітуацыі. Канешне, можна взять Статкевіча і кінуць яго яшчэ раз за краты. Но нічога новага для Лукашенко. Но неяк гэта непрывабна будзе выглядаць на фоне гэтых усіх перамоваў з амерыканцамі. Пакінуць яго на волі таксама Лукашенко страціць тады твар, бо ён жа падкрэсліваў, што ўсе тыя людзі, якіх ён вызваляе, яны павінны пакінуць у Беларусь. Ніхто ў Беларусі не застанецца. А вось Мікола Статкевіч, ён гэтую гульню Лукашэнкі зламаў. Вось. Мне падаецца, што яны разлічвалі хутчэй на тое, што амерыканцы разам з літоўскім бокам усё ж такі прымусяць Статкевіча, прымусяць угаворамі перш за ўсё. Што ён пагадзіцца ў рэшце рэшт перайсці на літоўскі бок. Вот тут жа ёсць розныя аргументы. Калі зараз усё не спрацуе, як яно павінна спрацаваць, можа Лукашенко больш не будзе вызваляць. Тут можна казаць, вось ад твайго рашэння залежыць лёс астатніх палітвязняў і іншае. І калі б гэта сапраўды адбылося, то можна было б сказаць, што вось нават такі прынцыповы Статкевіч і яго мы нават выкінулі у Літву. Зараз бачым, не атрымалася. Дарэчы, вось у працяг прычыны гэтых паводзінаў Лукашэнкі, як вы думаеце, ўсё ж такі, што найбольш на яго паўплывала? Ціск і неабходнасць пазбаўляцца ад наступстваў гэтага ціску, ці проста вось ветлівае слово Дональда Трампа, узгадка там пра Сабаленку ў лісце і ў прынцыпе тыя жэсты, которые ўжо працягваюцца не першы дзень адносна Лукашэнкі? Мне падаецца, што жэсты яму прывабны. Яму гэта вельмі падабаецца. І гэта ж было нават бачна. Вось ён атрымаў гэты падарунак, гэтыя запанкі ён атрымаў. У рэшце рэшт, напэўна, калі б ён схацеў іх атрымаць, ён мог бы і сам іх набыць у афіцыйным сувенірным магазине Белага дома. Но гэта ўжо іншае пытанне. Вось гэтая увага, гэтыя словы, яны Лукашэнку вельмі падабаюцца. Гэта прызданне з боку Злучаных Штатаў, бо адносіны ягоныя да Злучаных Штатаў гэта з аднаго боку адмоўныя, канешне, але з павагай. Вось гэта той вораг, гэта той праціўнік, якога ўсё ж таки трэба паважаць. Яны моцныя. І калі яны ідуць нейкія крокі, якія сведчаць пра павагу з іх боку, то гэта для Лукашэнкі вельмі прыемна. То бок гэта такі агульныя рэчы. А ў астатнім ён зараз дзейнічае абсалютна прагматычна. Далей больш крокаў, што ён кагосьці вызваляе, каб проста там Трампу гэта спадабалася, я думаю, гэтага больш не будзе. Цяпер усё будзе досыць жорстка. Амерыканцы робяць свой крок, Беларусь робіць свой крок. Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю нашым гледачам, што маім госцем сёння быў гісторык і палітолог Александр Фрыдман. Дзякуй, Александр. У празе для вас працаваў Дмітрий Гурневіч. Я нагадваю, ставце падабайкі пад гэтым відэа, пішыце каментары, калі для вас гэта бяспечна. Для нас гэта вельмі важна для таго, каб гэтае відэа змагло пабачыць як мага больш людзей. Таксама захвочым заходзіць на наш сайт свабода.орг, дзе вельмі шмат свежай інфармацыі наконт гэтых галоўнай падзеі гэтых 2 дзён. Таксама сачыце за нашымі сацыяльнымі сеткамі і нагадваю, што яшчэ працягваецца канферэнцыя вызваленых палітвязняў у Вільні. Дакладна у гэтай хвіліны яна скончылася, і прагледзець гэтую канферэнцыю вы таксама можаце цалкам у відэафармаце на іншым нашым YouTube-канале. Яго вельмі проста знайсці. 2 слова трэба па-беларуску напісаць: Радыё Свабода. Дзякуй за тое, што вы былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.